Открывается 24-я международная выстава «Вясна ў Гомелі». Буйнейшая рэгіянальная экспазіцыя Беларусі – візітная картка рэгіёна. Месца правядзення выставы – палац лёгкай атлетыкі і прылягаючыя тэрыторыі. Яе мэта – дэманстрацыя новых узораў прадукцыі і пошук дзелавых партнёраў. Традыцыйна на плошчы больш як у 5000 квадратных метраў тавары прадставяць каля 80 прадпрыемстваў з усіх абласцей краіны, а таксама экспоненты з блізкага і далёкага замежжа. Среди участников представители 13 стран. Это в том числе Объединенные Арабские Эмираты, Ливия, Судан, Узбекистан, Грузия, Германия и другие страны. Также среди регионов России, которые в том числе будут участвовать, безусловно, представители 10 областей и регионов, так, например, Республики Удмуртии, Ставропольского края, Пермского края, Челябинской области, Тульской области и так далее. Работа міжнароднай выставы «Вясна ў Гомелі» працягнецца да 28 мая. Адначасова пройдзе 9-е рэспубліканскае свята майстроў і рамеснікаў. Мерапрыемствы выставы будзе суправаджаць культурна-забаўляльная праграма, уключаючы канцэрты, паказы мод і выступленні спартсменаў.